Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. І сёння я з вами хочу пагаварыць на тэму, што такое для мяне родная мова, беларуская мова, беларуская літаратура. Кожны народ мае свой гонар. Англічанін перад усім светам горда вызначае: «Я англічанін». Тое самае скажа француз, немец, аўстрыец, рускі і іншыя прадстаўнікі другіх нацый. А мы, беларусы, не адважваемся прызнацца ў тым, што мы беларусы. Бо на галаву беларускага народа, як вядома, многа вылета памыяў, годнасць яго прыніжана і мова яго асмеяна. У яго няма імя, няма твару. Якуб Колас. Часта да мяне на заняткі прыходзяць вучні, якія не проста не любяць родную мову і літаратуру, а лічаць, што яна ім не патрэбная. Выкрэсліваюць яе з свайго жыцця і асяродку. Смяюцца з незразумелых для іх беларускіх словаў. Родная мова для многіх вучняў становіцца як замежная. На жаль, не хапае адукаванасці і разумення, не хапае мудрасці, не хапае ведаў, каб зразумець, мы ніколі не станем рускімі. А калі згубім сваю непаўторнасць у мове, звычаях, культуры, то проста перастанем існаваць як нацыя. Асабіста мне пашанцавала. Я вучылася ў беларускамоўнай школе і ў беларускамоўным каледжы. Мае настаўнікі вельмі любілі і мову, і літаратуру, і выкладанне. І менавіта з іх і пачалася мая любоў, павага, разуменне роднай мовы, культуры, спадчыны. Я стала назіраць і заўважыла, што моя бабуля і дзядуля ўсё сваё жыццё размаўлялі са мной па-беларуску. І што цікава, я іх разумела, кожнае слова, кожную інтанацыю. Стала цікавіцца, дзе ў Мінску праходзяць службы на роднай мове. Аказалася, у чырвоным касцёле Сымона і Алены і беларускай грэка-каталіцкай уніяцкай царкве. Зараз службы праходзяць у парафіі святога Язэпа, адрас вуліца Орджанікідзе, 6. Прайшло шмат часу, але адно засталося нязменным. Усе мае малітвы на роднай мове. І я мела шчасце пазнаёміцца з дзейнасцю таварыства беларускай мовы. Зараз яна знаходзіцца на вуліцы Румянцевай, 13. Менавіта ў той залаты час для мяне я пазнаёмілася з жывымі сучаснымі беларускімі пісьменнікамі, з нацыянальнымі гуртамі. Мне пашанцавала ў жыцці, і я пазнала прыгажосць і моц роднага слова, непаўторнасць гучання беларускай мовы, глыбіню гучання роднай літаратуры. І ўпэўнена, калі для вас беларуская мова як ангельская ці нямецкая, вы проста не ведаеце яе моц, яе прыгажосць, мудрасць і глыбіню. Вам проста пашанцавала менш, чым мне.
давайце ўспомнім, хто мы ёсць. Ці зноў даведаемся, пазнаёмімся самі з сабою, сваёй культурай і спадчынай. Мова, прыгожае пісьменства, паэзія, музыка, сродак сувязі між душамі людзей, вышэйшы сродак. Уладзімір Караткевіч. Сапраўдная любоў да сваёй краіны немагчыма без любві да роднай мовы. Константин Паўстоўскі. Не саромся, беларус, гаманіць па-свойму на роднай мове бацькоў і дзядоў сваіх. Шануй сваю мову, шануй свае песні, свае казкі, звычаі і ўсё роднае. Гэта спадчына дзядоў і вялікі нацыянальны скарб. Толькі тады цябе ўсе будуць шанаваць як чалавека, калі сам сябе будзеш шанаваць, калі не адкінеш свайго нацыянальнага ўласнага багацця. А першы скарб нацыянальны – гэта родная мова. Змітрок Бядуля. Не пакідайце ж нашай мовы беларускай, каб не ўмёрлі. Францішак Богушевіч. Менавіта гэтымі словамі я хацела б скончыць гэтую невялічкую прэзентацыю. Дзякуй за ўвагу.